Мы ў горадзе Чорнага Ягуара. Так перакладаецца Экбалам. Гэта найбольш старажытны горад мая на Юкатане. Сярод руінаў складана ўявіць, што калісьці гэта быў буйны квітнеючы горад. Пакаленні людзей нараджаліся, жылі і паміралі тут. Па мурах відаць, як узнаўляліся гэтыя пабудовы. Больш цёмныя камяні археолагі адкапалі з-пад зямлі. Больш светлыя знаходзіліся наверсе ўзгорку, які закрываў пабудову. Гэта трыбуна для назірання з гульнёй пок-та-пок. Невядома, як выкарыстоўвалася памяшканне па трыбунай. Памяшканне, дзе жыла знаць. Каналізацыі тут няма. Складана ўявіць, як яны тут жылі. Пачынаем пад'ём на піраміду. Акропаль знаходіцца трохі ніжэй вяршыні піраміды, прыкладна на ўзроўні 10-го паверху. Вось яна, пашча ягуара, якая і з'яўляецца ўваходам у акропаль. Тут калісьці жыў уладар. Самыя знакамітыя скульптуры знаходзяцца каля ўваходу. Гэта крылатыя ваяры. У абодвух ваяроў на руках па 4 пальцы, а адна рука карацейшая за іншую. Лічыцца, што гэта прыкмета ўнутры дынастыйных шлюбаў. Вакол піраміды шыкоўны прыродны парк, пад якім знаходзяцца іншыя нераскапаныя старажытнасці. Уладар мог назіраць за гульнёй пок-та-пок з самога акропалю. Поле тут недалёка, зараз яно схавана за дрэвамі. За гэтымі зараснікамі схаваны астанкі яшчэ адной піраміды. Пачынаем экскурсію з ружовага возера. Тут здабываюць соль. Возера мае ружовы колер дзякуючы асаблівым бактэрыям, якія таксама ўплываюць на афарбоўку ружовых фламінга. Пераселі на моторную лодку і плывем у пошуках алігатараў. Alligator. Alligator, ya? Allá también. Alligator. Да алігатара падплывае адразу 3 лодкі з турыстамі. Фотасесія на фоне алігатара. Алігатар выглядае сытым. Не вытрымаў увагі. Плывем далей у глыб запаведніка. Цікава назіраць зблізу мангравыя зараснікі. Па берагах месцы гнездавання рэдкіх птушак можна ўбачыць марскіх чарапах. Колер вады ў гэтай зоне змяніўся дзякуючы белай цалебнай гліне, якой тут шмат. Упершыню бачу зблізу, як пеліканы заглатваюць рыбу. Уражвае, як павялічваецца памер горла, калі яны адкрываюць рот. У такое горла змесціцца рыба даўжынёй з паўметра.
У паветры толькі фрэгаты. Фрэгаты не ўмеюць плаваць, хоць і ўсё жыццё праводзяць над акіянам. Яны нават спяць у паветры. Фрэгатаў называюць марскімі рыбаўнікамі за тое, што яны крадуць птушанятаў у іншых птушак. Рыбак уладальнік лодкі падраваў нам марскую зорку. Пад нашымі нагамі касметычны гаючы глей. Мы праехалі каля 300 кіламетраў, і кульмінацыяй тура з'явілася вось гэтая працэдура. Спрацавала настальгія па дзяцінству, захацелася рабіць тое, што ў дзяцінстве было забаронена. Захацелася падурэць, забыцца пра сур'ёзнасць, успомніць тыя часы, калі ўсё было проста. Адмывацца ад глею нас павезлі на акіян. Пакуль ехалі, глей перасох, і адмывацца стала няпроста. Гэта мечахвост, старажытная істота, якая ўжо існавала да таго, як з'явіліся дыназаўры. Рыбацкі пасёлак Риа-Лагартас. Турыстаў тут мала. Да бліжэйшага аэрапорту адсюль 4 гадзіны язды.